Пастаўская зямля шчыра запрашае на 19-й міжнародны фестываль народнай музыкі «Звеняць цымбалы і гармонік». Шановному господарству, жыхарам цудоўнай Пастаўшчыны, музычнай сталіцы Паазер'я, гасцям і удзельнікам 19-го міжнароднага фестывалю народнай музыкі «Звеняць цымбалы і гармонік». Гасцінная пастаўская зямля, шчодрая і багатая на таленты, зноў сабрала музыкаў і майстроў, захавальнікаў народных музычных традыцый і фальклорнай спадчыны. У фестывалі прымаюць удзел лепшыя аматарскія інструментальныя калектывы, індывідуальныя выканаўцы, ансамблі народнай музыкі нашай краіны і замежжа. І каб аддаць павагу матчынай песні, роднаму слову, данесці ў народ частку сваёй творчасці. З вялікім задавальненнем мы запрашаем на святочную плошчу галоўных удзельнікаў фестываля. І распачынаюць наша яскравае шэсце гаспадары. Горад Паставы, які прадстаўляе заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь, фальклорны ансамбль Паазер'е, дзяржаўнай установы адукацыі Пастаўская дзіцячая школа мастацтваў імя Антонія Тызенгауза, мастацкі кіраўнік Анатоль Собаль. Шчырымі апладысментамі вітаем Брэсцкую вобласць. Кіраўнік творчай дэлегацыі, дырэктар Іванаўскага цэнтра культуры і народных традыцый Ніна Пятроўна Куліч. Брэсцкую вобласць прадстаўляе заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь, ансамбль народнай музыкі і песні «Палішукі», мастацкі кіраўнік Іван Засімовіч. Калі ласка, сустракайце Латвію, вакальны ансамбль рускай песні «Івалга» Аўдрынскага дома культуры Рэзакненскага краю, мастацкі кіраўнік Тацяна Расчосава, а таксама ансамбль «Кокле-дзітары», горад Балдоні, мастацкі кіраўнік Даці Цірбуле.
Разом вітаем Витебскую область. Кіраўнік творчай дэлегацыі, намеснік дырэктара Витебскага абласнога методычнага цэнтра народнай творчасці Зоя Александровна Гукова. В область представляют вокальный ансамбль «Отрада» Центра традыцыйнай культуры и народной творчасці Гарадоцкага района, мастацкі кіраўнік Владимир Шакутёў, а таксама инструментальный ансамбль сям'і Скорынавых, чароўныя музыкі Шувелінскай дзіцячай школы мастацтваў, кіраўнік Алена Скорынова. Аплодисменты делегации из Литвы. Ансамбль гармонистов «Гармонисты Аутштайти», Центра культуры город Малитай, мастацкі кіраўнік Йозас Кястутис Кузмицкас. А так само ансамбль народных песен и танцев Аутштайтия, город Шлянчонис, мастацкі кіраўнік Ауримас Балибонис. На площади Гомельская область. Народный ансамбль белорусской музыки «Блискавица», Мазырской дзіцячай школы мастацтваў номер 2, мастацкі кіраўнік Лариса Гуранкова. На площадь запрошается Польша. Народная музычная капелла «Лагузяцы», Дом культуры город Лобес, мастацкі кіраўнік Эмиль Ходан. Гродзенская область. Кіраўнік творчай дэлегацыі, дырэктар Гродзенскага абласнога методычнага цэнтра народной творчасці Ірына Дмитриевна Демянчук. В область представляет народный ансамбль народной песни «Ярыца» Мостовского районного центра культуры, мастацкі кіраўнік Шамиль Тайров. Поважанные сябры, сустракаем делегацию из России. Народный ансамбль русской песни «Московия», Дом культуры город Пушкина, мастацкі кіраўнік Марина Серыкова. Витаем делегацию Могилевской области. Народный ансамбль народной музыки и песни «Бялынецкие музыки» районного центра культуры, централизованной клубной системы Бялынецкого района, мастацкі кіраўнік Ольга Моисеенко. Ширыми аплодисментами витаем делегацию Эстонии. Молодежная группа народного танца «Лихвикас». Мастацкие кіраўнікі Тайво Альясте и Вальдемар Вильнюковский. Минская область. Кіраўнік творчай делегации, наместник начальника отдела идеологичной работы, культуры и по справах молоді Челябинского районного выканаўчага комитета Оксана Васильевна Калиник. В область представляет народный жартовный гурт «Червинские балагуры» Червинского районного центра культуры и отпочинку, мастацкі кіраўнік Андрей Калиник. Витаем на площади город Минск. Заслуженный аматорский коллектив Республики Беларусь, фольклорно-этнографичный ансамбль «Неруш», мастацкі кіраўнік, заслуженный деятель культуры Республики Беларусь Валентина Гладкая. Ваши аплодисменты всем удельникам нашего фестивалю. Мы проходим стяжинкой, тетропкою вузкою, проплываем по реках, выходим в поли, сустракая нас с песней «Земля белорусская», и няма прыгажэй у свете земли. Тут солнце грае усім ласкава, и пяшчоту з любов'ю свае аддае. Не закрые яго аніякая хмара, бо на гэтай зямлі мы с тобою живем.
планете Земля, где становятся явью мечты. И живет в ней народ, как большая семья. Это ты, Беларусь, это ты. Ленты рек, родники, а в садах птичий хор, синь небес и церквей купола, и полей хлебородных бескрайний простор, и прозрачных озер зеркала. Белая Русь, белая Русь, белая Русь моя, ты родная моя земля. Белая Русь, я тобою горжусь. Белая Русь моя, ты святая моя земля. Я согласна всю жизнь в небе птицей кружить и как аист парить над тобой, чтоб тебя сохранить и собой заслонить от беды и напасти любой. Ты послушай во мне, твое сердце стучит, я дышу и живу лишь тобой. Пусть же песня моя, как молитва, звучит над твоею священной землей. Белая Русь, белая Русь, белая Русь моя, ты родная моя земля. Белая Русь, я тобою горжусь. Белая Русь моя, ты святая моя земля. Белая Русь, белая Русь, белая Русь моя, ты родная моя земля. Белая Русь, я тобою горжусь. Белая Русь моя, ты святая моя земля. Белая Русь моя, ты святая моя земля. Паважаныя сябры, 2016 год аб'яўлены ў Беларусі годам культуры. Вельмі значны для ўсіх, хто шчыра любіць сваю зямлю, з яе адметнай прыгажосцю, якая не можа не закрануць самыя патаемныя струны душы. І менавіта з гэтага нараджаецца сапраўдны талент, шчырасць сэрцаў, адкрытасць, любоў і павага да спадчыны свайго народа. Мы рады вітаць ганаровых гасцей фестывалю. Старшыня Віцебскага абласнога савета дэпутатаў Владимир Владимирович Терентьев. Намеснік міністра культуры Рэспублікі Беларусь Василь Мечиславович Чэрнік. Афіцыйныя дэлегацыі замежных краін і гарадоў-пабрацімаў. Глава адміністрацыі Кастрычніцкага района города Витебска Сергей Викторович Сташевский. Дэлегацыі раёнаў Віцебскай вобласці, Докшыцы, Ушачы, Шаркаўшчына. Ганаровы гость фестывалю, чалавек, які стаяў ля вытокаў амаль усіх фестываляў, якія зараз адбываюцца на Віцебшчыне. Ганаровы грамадзянін города Дубровна, заслуженный работник культуры Республики Беларусь Николай Петрович Пашинский. І, канешне, мы вітаем паважанае журы фестывалю.
народны артыст Беларусі, мастацкі кіраўнік і галоўны дырыжор Нацыянальнага акадэмічнага народнага аркестра Рэспублікі Беларусь імя Жановіча, лаўрэат дзяржаўнай прэміі Рэспублікі Беларусь і прэміі за духоўнае адраджэнне, прафесар, старшыня журы Михаил Антонович Казинец. Народны артыст Беларусі, мастацкі кіраўнік Нацыянальнага акадэмічнага народнага хора Рэспублікі Беларусь імя Тітовіча, лаўрэат дзяржаўнай прэміі Рэспублікі Беларусь і прэміі за духоўнае адраджэнне, прафесар, намеснік старшыні журы Михась Павлович Дрынеўскі. Загадчык кафедры баяна і акардэона установы адукацыі Беларуская дзяржаўная акадэмія музыкі, лаўрэат спецыяльнай прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь дзеячам культуры і мастацтва, прафесар Мирон Иванович Була. Народны артыст Беларусі, загадчык кафедры струнных народных шчыткова-ударных інструментаў Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі, старшыня Асацыяцыі беларускіх цымбалістаў, прафесар Яўген Петрович Гладкоў. Заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь, саліст Нацыянальнага акадэмічнага народнага аркестра Рэспублікі Беларусь імя Жановіча, дацэнт установы адукацыі Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў Александр Яўгенович Крамко. Намеснік старшыні грамадскага аб'яднання Беларускі фонд культуры, лаўрэат прэміі Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі, аўтар праекта фестывалю «Звенят цымбалы і гармонік» Тадеуш Іванович Стружэцкі. А зараз, шановные сябры, з вялікім задавальненнем мы запрашаем на фестывальную сцену старшыню Витебскага областного совета депутатов Владимира Владимировича Терентьева, старшыню Пастаўскага районного выканаўчага комитета Виктора Сергеевича Гутарова и наместника министра культуры Республики Беларусь Василя Мячеславовича Черника. Скажи ласка, Владимир Владимирович, вам слово. Уважаемые поставчане, уважаемые гости, участники фестиваля, позвольте вас всех здесь поприветствовать от лица Витебского областного исполнительного комитета и лично его председателя Николая Николаевича Шерстнева, Витебского областного совета депутатов и лично от своего лица. 19-й международный фестиваль пришел на Поставскую землю. Это важное, это серьезное, действительное мероприятие, которое из года в год проходит на этой прекрасной земле. Можно было много говорить о его глубине, о его значимости, но вы знаете, буквально где-то 1,5 часа тому назад, посетив замечательную выставку, которая была посвящена 230-летию со дня рождения Константина Тезенгауза и 200-летию со дня организации здесь археологического музея, я как-то понял, что, наверное, надо говорить сегодня немножко о другом. Да, фестиваль не юбилейный. На следующий год, на 20-летие, будем много говорить о тех, кто его создавал, кто для него много сделал. Он пока 19-летний. Но действительно, вдруг как-то захотелось еще раз сказать о тех людях, которые на протяжении вот уже многих этих лет. А я хочу напомнить, что 19 лет он уже международный. А почти 25 лет он уже на этой земле. О тех людях, кто его начинал и благодаря кому он все эти годы продолжается. Поэтому я хотел бы сегодня еще раз вспомнить председателя Поставского райисполкома Василия Васильевича Чепика. При том, ком он начинался. Сегодня уже сказали про Николая Петровича Пашинского, замечательного руководителя, который также стоял у истоков. Сегодня в этом зале находится Тадеуш Иванович Стружэцкий, которого можно по праву назвать отцом этого фестиваля. Два наших прекрасных маэстро, два наших чудных профессора, которые символизируют действительно наше искусство Республики Беларусь.
Михаил Павлович и Михаил Антонович, которые из года в год всегда к нам не просто приезжают, но и поддерживают этот прекрасный, замечательный фестиваль. Я благодарен сегодня, конечно, и Василию Вячеславовичу Чернику, который подхватил этот факел, и который сегодня от лица Министерства культуры всегда поддерживает нас. Я хочу сказать спасибо руководству исполкома советов, которые все эти годы действительно поддерживали этот прекрасный международный форум. Большое спасибо Виктору Сергеевичу Гутрову, Виктору Петровичу Орехову, их заместителям, которые каждый год готовят и принимают гостей. Вы знаете, я думаю, что вот с этой замечательной командой, с этими людьми, которые работают на этой земле, работают в культуре, работают в искусстве, работают в агропромышленном комплексе, на который действительно любят свою землю, этот фестиваль действительно будет жить. Фестиваль действительно истинно народной музыки. Поэтому просто позвольте поздравить вас с 19-м международным фестивалем «Звенят цимбалы и гармоник». С праздником, уважаемые друзья! Спасибо! Дякуем, Владимир Владимирович. Виктор Сергеевич, вам слово. Уважаемый Владимир Владимирович, Василий Вячеславович, поважанные удельники и гости фестиваля, дорогие поставчане, сердечно вітаю вас на 19-м міжнародном фестивалі народної музики «Звенят цимбали і гармонік». У черговий раз у центрі нашого старожитного города собралися разом лепшие виконавці на народних інструментах, спеціалісти і аматори, знавці і прихильники народної музичної культури, каб дати старт цудовному святу. Ми з нетерпінням чекали гэту радісну подію і щиро до яе рихтувалися. Заховання і розвиття народних традицій – тое, для чого створений фестиваль. Його престиж і авторитет підтримується глибокими творчими традиціями, високим виконавським майстерством, самобытными музиками і піснями. А пошук нових ідей і керунків забезпечує сьогодні велику цікавість до свята. Сучасное музычное мастацтво на фестивале представляют ведущие профессийные коллективы Беларуси, знакомитые виконавцы школы. Поставчане завсёды рады сустрэчі як з добравядомымі майстрамі музычнай творчасці, так і з новымі маладымі выканаўцамі. Штогод до нас на свята з'язджаюцца лепшыя калектывы з усіх рэгіёнаў краіны, а таксама з блізкага і далёкага замежжа. У гэтым годзе на пастаўшчыне завіталі калектывы з Расіі, Літвы, Латвіі, Эстоніі і Польшчы. Добра вядома, што мова музычнага мастацтва інтэрнацыянальная. Сумесная творчасць яднае людзей, дапамагае забыць пра межы і перашкоды, тысячы кіламетраў, якія раздзяляюць нас. Фестываль набыў высокі творчы ўзровень і заняў сапраўднае пачэснае месца ў культурным жыцці краіны. Спадзяюся, што правядзенне фестывалю ў год культуры надасць яму яшчэ большы каларыт і непаўторнасць, а таксама узбагаціць музычныя традыцыі пастаўшчыны шматграннай палітрай песенных і танцавальных мелодій. Тым больш, што гэта свята не проста свята народных талентаў, гэта крыніца, якая надае сілу, упэўненасць, натхнення на творчы пошук і адкрыцці. Хочу падзякаваць за фінансавую падтрымку і падрыхтоўку святочных мерапрыемстваў ад усяго сэрца Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь, Віцебскі абласны выканаўчы камітэт. Хочу выказаць шчырую ўдзячнасць тым, хто стаяў ля вытоку фестывалю, нашаму земляку Стружэцкаму Тадеушу Івановичу, народным артыстам Беларусі, прафесарам Казінцу Михаилу Антоновичу і Дерневску Михаилу Павловичу, усім жыхарам горада і прадстаўнікам малога і сярэднага бізнесу, якія ўнеслі ўклад у падрыхтоўку гэтага свята. Дарагія сябры, шчыра зычу вам прыемных хвілін, асалод ад сустрэчы з непаўторным народным мастацтвам, святочнага настрою і радасці, міру і дабрабыту. Упэўнены, што выступленне прынясуць удзельнікам 19-го міжнароднага фестывалю народнай музыкі «Звенят цимбалы и гармоник» заслужаныя перавагі, а ў сэрцах удзельнікаў, удзячных гледачоў пакінуць часціцы цеплыні. У добры шлях фестываль. Дякуем, Виктор Сергеевич. Ну а зараз мы запрашаем до микрофона Василя Мячеславовича Черника. Шановний Владимир Владимирович, шановний Віктор Сергійович, шановні поставчані, шановні удільники міжнародного фестивалю
шановныя пастаўчане, госці вашага цудоўнага горада, дазвольце мне ад імя Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь сардэчна павіншаваць вас са святам культуры, якое праходзіць у год культуры, які абвешчаны ў Рэспублікі Беларусь, на цудоўнай зямлі пастаўскай, які ўжо запар амаль 19 гадоў прымае гэты фестываль. Я не буду зачитывать привітальный увесь лист Министерства культуры Республики Беларусь, только хотел бы отзначить, что гэты фестиваль, які проходит у вашем цудоўным городе, ён унікальны и не падобны на іншыя. Ужо у самой назве гэтага фестываля закладзены яго адметнасць і своеасаблівасць. Тут гучыць народная музыка ў выкананні народных інструментаў, цымбалаў і гармонікаў. Для калектываў гэты творчы форум магчымасць паказаць свае дасягненні, у святочным настроі прыняць удзел у конкурсных спаборніцтвах, абмеркаваць плыні і напрамкі народнай музычнай культуры, а для майстроў народна-дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва прадэманстраваць лепшыя ўзоры твораў народнага мастацтва і сакрэты тэхналогій стварэння вырабаў падчас правядзення майстар-класаў. Шановныя удзельнікі міжнароднага фестывалю, шановныя пастаўчане, няхай гэты фестываль стане сапраўдным святам народнай мастацкай культуры для ўсіх тых, хто прымае ў ім удзел, для гледачоў, а таксама творчым форумам для музыказнаўцаў і навукоўцаў і будзе з'яўляцца упрыгожваннем пастаўшчыны. Дзякуй вялікі. Шановныя прысутныя, дазвольце мне яшчэ выканаць ганаровую місію Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь. У нашай краіне праходзіць вельмі шмат фестываляў, конкурсаў, праводзіцца шмат канцэртаў, але вельмі вялікая праца у падрыхтоўкі гэтых мерапрыемстваў зыходзіць ад кіраўніцтва раёна, горада, у тым месцы, дзе праходзіць гэты фестываль. Ці конкурс, ці канцэрты, ці іншыя культурныя мерапрыемствы. Я вельмі добра знаю, як рыхтуюцца ўсе гэтыя фестывалі, конкурсы, канцэрты. Гэта вельмі вялікая і адказная праца. І тут, канешне, вялікая роля належыць кіраўніку раёна, кіраўніку горада, у якім праходзіць гэта мерапрыемства. Дазвольце мне сёння уручыць самую вышэйшую ўзнагароду Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь, нагрудны знак Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь за ўклад у развіццё культуры Беларусі старшыню Пастаўскага раённага выканаўчага камітэта Віцебскай обласці Гутарова Віктора Сергеевича. Яшчэ, шановныя прысутныя, адна ўзнагарода за высокі мастацкі ўзровень, значны ўклад у адраджэнне і развіццё нацыянальнай беларускай музычнай культуры ганаровай граматай Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь узнагароджваецца заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь, народны фальклорны ансамбль «Паазер'е», дзяржаўнай установы адукацыі, Пастаўская дзіцячая школа мастацтваў імя Антонія Тызенгауза. Поважаныя Василь Вячеславович, Владимир Владимирович, Виктор Сергеевич, по доброй традиции от щедрой пастаўской земли примите духмяный каравай.
Девчатки, допоможите, коли ласка, это донести. Шановные гости, мы просим вас занять место в глядельной зале. А тим часом запрошаем на сцену старшыню Белорусского республиканского профсоюза працаўнікоў культуры, информации и спорта Наталью Петровну Аудееву. Ну, мы вітаем ее в зале под бурные воплески. Дорогие друзья, я не могла позволить себе подняться на эту сцену, тепло одевшись, потому что хочу разделить хотя бы на какое-то время ту температурную составляющую, которую ощущают наши мужественные, наши необыкновенные, все себя отдающие культуре, любимому делу артисты. И неважно, профессиональные ли они, то есть получают ли за это зарплату, или самодеятельные, как говорят, они все профессиональны по уровню своему. А самое главное, как и профессионалы истинные, они отдают этому делу всю свою душу. Примите от Центрального комитета Белорусского профессионального союза работников культуры, информации, спорта и туризма, от всей нашей профсоюзной братьи в целом приветствие искреннее, сердечное, поздравления с замечательным и на самом деле уникальным фестивалем. Цимбалы и гармоник – это как символ нашей белорусскости, нашего славянского братства, нашего единения. И культура – это то, что по-настоящему нас объединяет, независимо от национальности, от вероисповедания. Мы сегодня здесь все вместе, и мы счастливы. Давайте вот это настроение, отношение любви, дружбы нести в мир так, как это делает этот фестиваль. Благодаря вам, благодаря его участникам, организаторам, жюри, замечательной поставской публике, которая сегодня будет вас поддерживать, как и вчера, как и завтра, как и всегда. Доброго пути, фестиваль, и вечности тебе, как вот этим золотым куполам. Дякуем за добрый слов. Хвилиночку, Наталья Петровна, эти кветки вам. На працягу існавання нашага фестывалю ў розныя гады ў яго рамках адзначаліся значныя юбілейныя падзеі. Гэты год не выключэнне. 22 студзеня 1796 года разам з гербамі іншых беларускіх гарадоў быў устаноўлены герб горада Паставы. У гэтым годзе яму споўнілася 220 гадоў. Гэтай юбілейнай падзеі прысвячаецца Понад мядзенькай метрык гуляе, яго спеў далятае сюды, успамін хвалей сэрца кранае і вяртае ў былыя гады. Прастагоддзі цячэ гэта рэчка па святой старажытнай зямлі. Тут калісьці ў маленькім мястэчку людзі проста і сціпла жылі. Жито сеяли, рыбу ловили, будовали, орали, косили,
краю, что всем сердцем любили, отдавали свой талант и силу. Мястэчка мацнела і славу заваёўвала плёнам і працай, атрымаўшы пачэснае права горадам называцца. «220 гадоў, як мы маем герб, знак гонару продкаў далёкіх, яго сёння высока ўздымаем, гэта годнасці нашай вытокі. Сіні фон, прыгажосць і вялікасць, што нясуць чыстай мядзелкі воды, сетка, зладжанасць і працавітасць, белы колер, спагада і згода. Рыбы тры залатыя, багацце, пэўны сімвал здзяйснення жаданняў, праўда, вера, надзея і шчасце, вынік якасны ўсіх намаганняў. Геральдычная наша ахова, шчыт ад бед, ліхалецця, трывог. З ім паставы ідуць паспяхова, праз гады па шляхах перамог.
святочныя дні пастаўшчына гасцінна сустракае сваіх даўніх сяброў і тых, хто ўпершыню прыехаў у гэты цудоўны паазерскі край. Асабліва хочацца адзначыць тое, што Пастаўскі раён налічвае 12 гарадоў-пабрацімаў. Мы паспяхова супрацоўнічаем у сферах адукацыі, культуры, турызму, самакіравання, а таксама па эканамічных і гуманітарных праграмах. І зараз, шановне господарство, ми з великим задоволенням запрошуємо на сцену наших гонорових гостей, керівників офіційних заміжних делегацій. Няветров Владимир Дмитриевич, наместник главы администрации Курского района Курской области по социальных питаниях Россия. Подоласка. Мэр самакіравання Швінчонскага района Літвы Римантас Кліпчус. Мэр самакіравання Купішскага района Литва Дайнюс Бардаускас. Віце-мэр самакіравання Рокішскага района Літвы Эгідіус Вілімас. Наместник старшини Краевой думы город Резекне, Латвия, Эльвира Пизане. Дайнис Чарнаўскіс, прадстаўнік адміністрацыі города Весете, Латвия. Эндел Пап, депутат Ихвинского волосного сходу, Эстония. Профессор Варшаўскага універсітэта Юзеф Зямчонак, Польша. Кіраўнік делегации региональной национально-культурной автономии Беларуси Москвы, город Москва, Россия, Александр Владимирович Глот. Директор закрытого акционерного товариства Ундерхил Балтик города Ширвинтаса, Литвы, Кястутис Пакальнис. Сегодня на нашем свяце мы урачыста паднімаем дзяржаўныя флаги у гонар замежных гостей и сяброўства паміж нашими краінамі. Право узнять сцягі прадстаўляецца лепшым прадстаўнікам галіны культуры Пастаўскага района, а таксама лепшым навучэнцам устаноў культуры. Шчырымі аплодисментами вітаем Анатоль Анатольевич Соболь, директор Пастаўскай дзіцячай школы мастацтваў, узнагароджан ганаровым знакам Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь, лаўрэат спецыяльнай прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь у номінацыі «Мастацкая творчасць», удастойны дзяржаўнай узнагароды медаль Францыска Скарыны. Людмила Гавриловна Костень, директор Пастаўскай централизованной библиотечной системы, лауреат специальной премии президента Республики Беларусь у галине библиотечной справы. Жанна Владимировна Курда, директор Пастаўскай дзіцячай школы мастацтваў імя Альфреда Ромера, лауреат звання «Чалавек года Пастаўшчыны». Ксения Вячеславовна Грэська, директор Центра культуры и народной творчасці Пастаўскага района. Коллектив под яе кіраўніцтвам пераможца областного глядаконкурсу на лепшую организацию идеологичной работы у працоўных коллективах Витебской области в номинации «Культура». Алина Боляславовна Чарнюк, директор Пастаўскага районного дома культуры, узнагароджана дипломом и премией Витебского областного выканаўчага комитета у номинации «Лепшы организатор оказания платных послуг насельніцтву». Татьяна Николаевна Петух, директор дома рамёстваў «Стары млын», член Белорусского союза майстроў народной творчасці. Коллектив под яе кіраўніцтвам пераможца областного глядаконкурсу «Лепшы дом рамёстваў». Валентин Петрович Жагула, директор Варапаевской дзіцячай школы мастацтваў, майстер по вырабу музычных инструментов, группа ударных, цимбалы, туда, лира. Яго музычныя інструменты ёсць не толькі ў Пастаўскім раёне, але і ў Новополацкам каледжы мастацтваў у Санкт-Петербурге і Польшчы. Раиса Леонидовна Кураченко,
директор Полтавского краєзнавчого музея, одна з ініціаторів заснування філіяла музею у помешканнях Палаца Тизенгаузов. Слово для привитания от замежной делегации предоставляется самым близким замежным соседям. Римантас Клипчус, мэр города Швянчонис, Литва. Коли ласка. Дорогие друзья, дорогие соседи, мы очень рады снова встретиться с вами сегодня. Вам мы привезли наш швенцонский фольклорный ансамбль «Аукштайтия». Думаем, что вам будет интересно увидеть наш традиционный литовский танец, услышать традиционные литовские песни. Также я хочу сказать, что вы, поставчане, очень добрые, гостеприимные люди, и нам очень приятно к вам каждый год приехать. Так хочу сказать, что мы вас любим, уважаем и ждем наших встреч в будущем. Спасибо. Дякуємо. Ну а зараз, поважані сябри, урочиста церемонія узняття флагів. Узнятия. Ваши аплодисменты. Шановні гості, з нагоди свята традиційно ми адорвуємо вас білоруським караваєм. Еще раз віншуємо со святом наших поважаних гостей и запрошаем их по червоной дорожце пройти у нашу импровизованную глядельную залу. Поважаныя сябры, мы таксама гасцінна вітаем і адорваем караваем творчыя калектывы удзельнікаў фестывалю.
Фестываль можна параўнаць з самым лепшым цудам, якое справаджае самыя запаветныя жаданні. Удзельнікі нашага фестывалю прыязджаюць сюды са сваімі марамі, з жаданнем набыць новых сяброў, павысіць сваё майстэрства і проста далучыцца да светлага і прыгожага. Напярэдадні Тройцы, свята маладой зеляніны, мы прапануем старажытны славянскі абрад – кумленне. Духмяная трава і маладыя галінкі траецкай барозы аддаюць сваю сілу тым, хто ўдзельнічае ў зялёных святках. Магутнасць жывой прыроды пераходзіць да людзей. І зараз, паважаныя сябры, мы пачынаем традыцыйны абрад кумавання. Па чарзе запрашаем кіраўнікоў калектыву абмяняцца вяночкамі, падарункамі ды пацалункамі у знак таго, каб наша сяброўства працягвалася доўгія гады. І мы зноў сустракаліся на нашай цудоўнай старажытнай зямлі. Хто на Троіцу пакуміўся, той быццам парадніўся, бо мацуецца саюз у гэты час асабліва крэпка і надзейна. Будьце кумы назаўсёды сябры. Распачынае наша кумаванне Латвія, горад Рэзакне і Брэсцкая вобласць, калі ласка.
Столица Латвия, город Балдоне и Витебская область, Городоцкий район. Аплодисментами сустракаем Литву, город Малетай и Витебскую область, Шумилинский район. І знов Литва. Город Швянчонис, а насупраць іх Гомельская область. Запрашаем падхапіць гэтую імпрэзу Польшу і Гродзенскую вобласць. Калі ласка, сустракайце! Город Пушкино, Россия и Могилевская область. Мы вітаем наступных гостей. Эстония и Минская область. И завершая кумование, город Минск и поставы. На розных мовах прывітання гучыць на плошчы ў гэты дзень. Сяброў шчаслівае спатканне, здзяйсненне радасных надзей. Кумленне і братэрства – гэта такіх вось святаў добры знак. Агульная ў нас ёсць мэта – мір на зямлі. Хай будзе так. А зараз, шаноўнае спадарства, мы прапануем вам замацаваць сяброўства танцавальнай імпрэзай.
Паважаныя сябры, яшчэ адна юбілейная падзея адзначаецца ў рамках нашага фестывалю. Заслужанаму аматарскаму калектыву Рэспублікі Беларусь, фальклорнаму ансамблю «Паазер'е» 25 гадоў. Гонар наш заслужаны, народны калектыў, які праславіў край. І сягоння, як заўсёды, горад родны, сваё Паазер'е сустракай! Гэта былі заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь, фальклорны ансамбль «Паазер'е» пад кіраўніцтвам Анатоля Соболя і дзіцячы ансамбль «Пастаўскія цымбалісты» дзіцячай школы мастацтваў імя Антонія Тызенгауза і, канечне ж, ансамбль танца на ростанях. Паважаныя сябры, для ўзнагароджвання на сцэну запрашаецца старшыня Пастаўскага раённага выканаўчага камітэта Віктор Сергеевич Хутараў. Дорогие друзья,
Сегодня мы отмечаем важную дату в жизни творческого коллектива, нашего замечательного коллектива, без которого мы себе не можем представить жизнь нашего города и нашего района. Наши озерцы, они душа, творческая душа нашего города. И вот сегодня 25 лет. Период времени вроде небольшой, но для творческого коллектива это время очень большое. И на всех этапах своего существования коллектив показывал себя ярким, самобытным, творческим коллективом. Сегодня хочется пожелать руководителю, всем членам коллектива больших творческих успехов, и чтобы они на всех площадках Республики Беларусь, на многих зарубежных площадках, что это было неоднократно, и по-прежнему представляли нашу Беларусь, нашу Полтавщину. Больших творческих успехов вам. И так продолжать. Ну, от нашего исполкома в этот праздничный день мы хотим подарить хороший инструмент, цимбалы, чтобы и коллектив, и молодежный состав мог дальше творить. Гэта сапраўды дарагі падарунак. Дякуем за гэты падарунак. Ну што ж, шановныя сябры, вось і ўзяў свой новы адлік чарговы 19-й міжнародны фестываль народнай музыкі «Звенять цимбалы и гармоник». Прыемных хвілін ад сустрэчы сапраўдным мастацтвам на сапраўдным свяце. І ніякія капрызы надвор'я нам не перашкодзяць. Аплодисменты народным музыкам з Литвы. Ансамбль гарманістаў гарманісты Аукштайці, Центра культуры город Палітай, мастацкі кіраўнік Йозеф Кастуцис Кузміцкас. Ансамбль народных песен и танцев Аукшетия, город Швинчонец. Мастацкий кіраўнік Аурымас Белюконис.
А зараз на сцену запрашаецца Гомельская вобласць. Народны ансамбль беларускай музыкі «Бліскавіца» дзяржаўнай установы адукацыі Мозырская дзіцячая школа мастацтваў нумар 2. Мастацкі кіраўнік Ларыса Гуранкова. Вітаем музыкаў з Польшы. Народная музычная капэла «Лабузяцы». Дом культуры, город Лобыз. Мастацкі кіраўнік Эміль Ходан.
Гродзенская область. Народный ансамбль народной песни «Ярыца» дзяржаўнай установы Мастовский районный центр культуры. Мастацкий кіраўнік Шамиль Тайров. Добрый день, поважаныя пастаўчане и гости гэтага цудоўнага города! Ці вы тут яшчэ не зусім не змерзлі? Давайте попляскаем трошки в долони, потупаем ножками. Мы до вас приехали с Гродзеншчыны, каб тут вам трохи поддать жару, каб стало цяплей. Завтра будет цудоўнае надвор'е. Не будзе гэтага дажджу и будет сонейка, бо мы приехали до вас на свята! Со святом! Поважанные сябры, сустракаем гостей из России. Народный ансамбль русской песни «Московия», Дом культуры, город Пушкина. Мастацкий кіраўнік Марина Серыкова. Россияне, Ванюши, Тани, Мани, танцуя на поляне, открыли новый стиль, штиблеты и сапожки, под русские гармошки, под берестные ложки прославили кадриль. Теперь
области. Народный ансамбль народной музыки и песни «Бялыніцкія музыкі» районного центра культуры и державной установы культуры, централизованная клубная система Бялыніцкага района, мастацкий кіраўнік Вольга Моисеенко. Чула мама, чула мне, что я хлопцам тягу маю по весне. Не вер, мама, ветаре, а всі дівки хлопців марюся, я не марюся, утекай. Матулю не питай, матуля так робила, я сама молода была, марюся, утекай. Матулю не питай, матуля так робила, я сама молода была. Бije mama, ой, бяда, льются слезы, я вода. Не вер, мама, я ж вода, шамуш, мама, твоей дочки нежка. Марыся, утекай, матулю не пытай, матуля так робила, я сама молода была. Марыся, утекай, матулю не пытай, матуля так робила, я сама молода была. Ой, Марыся, ты ж моя, а тебе какая только. Поверь, мама, поверь мне, а все хлопцы делают мои тяя. Не Марыся, утекай, матулю не пытай, матуля так робила, я сама молода была. Марыся, утекай, матулю не пытай, матуля так робила, я сама молода была. Марыся, утекай, матулю не пытай, матуля так робила, я сама молода была. Марыся, утекай, матулю не пытай, матуля так робила, я сама молода была. Марыся, утекай, матулю не пытай, матуля так робила, я сама молода была. Марыся, утекай, матулю не пытай, матуля так робила, я сама молода была. Эх, Марыся. Шчырымі аплодисментами вітаем Эстонию. Молодежная группа народного танца «Ихвикас». Мастацкий кіраўнік Тайва Альясте и Вальдемар Берилковский.
Калі ласка, сустракайце Мінскую вобласць, народны жартоўны гурт «Чэрвеньскія балагуры» Чэрвеньскага раённага цэнтра культуры і адпачынку. Мастацкі кіраўнік Андрэй Каленік. Вас вітае калектыў, загибаем пальцы, кажу правду, які не паліць, не смаліць. Карацей, ну смокінг, чэрвеньскія балагуры з песней «Люлечка, дудалка». Ой, ты, Юлечка моя, як же ти курила, положив я на палицу, поворотила, положив я на палицу, поворотила. Люлечка, дудалка, выбивалка, соколка, сама грає, сама б'є, вибиває, сукає. Люлечка, дудалка, вибивалка, соколка, сама грає, сама б'є, вибиває, сукає. Як пішов я на базар, нову купувати, купив лиску червону і листи торгувати, купив лиску червону і листи торгувати. Люлечка, дудалка, вибивалка, соколка, сама грає, сама б'є, вибиває, сукає. Люлечка, дудалка, вибивалка, соколка, сама грає, сама б'є, вибиває, сукає. Як я Люлечку купив, десь пішов курити, собралися мужики. Хватит за дети, собралися мужики, хотели забить. Люлечка, дудалка, выбивалка, суколка, сама грає, сама б'є, вибиває, сукає. Люлечка, дудалка, вибивалка, суколка, сама грає, сама б'є, вибиває, сукає. А як почав я утікати через огороди, зачепився за гарбуз. Матери, тут всяких гарбузов старому чоловіку під ноги не кидали. Ай-яй-яй, поставщики. Наразі я сходи, зачепився за гарбуз, Люлечка, дудалка, вибивалка, суколка, сама грає, сама б'є, вибиває, сукає. Люлечка, дудалка, вибивалка, суколка, сама грає, сама б'є, вибиває, сукає. Сябры, кидайте курить, бережите здоровье! Паважаныя сябры, вітаем на сцэне горад Мінск. Заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь, фальклорна-этнаграфічны ансамбль «Неруш», мастацкі кіраўнік, заслужаны дзеяч культуры Рэспублікі Беларусь Валянціна Гладкая. Моему женика, работешенька, моему женика, работешенька, работал, работал, работешенька, работал, работал, работешенька. Поехала муж на мельницу, поехала муж на мельницу. Позабыл, позабыл, позабыл мешки, позабыл, позабыл, позабыл мешки. А я молода, не ленивая была, а я молода, не ленивая была, не ленива, тороплива, вся догадливая, не ленива, тороплива, вся догадливая. Скочу в мешке, ты за ему пешки, скочу в мешке, ты за ему пешки, ты за ему, ты за ему, ты за ему пешки, ты за ему, ты за ему, ты за ему пешки. Поехал муж барановать, поехал муж барановать.
Вялікі дзякуй усім удзельнікам за добрую музыку і спевы, а таксама гледачам за шчырыя апладысменты.